Старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін сустрэўся з ігракамі і кіраўніцтвам футбольнага клуба «Віцебск» напярэдадні пачатку чэмпіянату Беларусі. Падчас размовы былі падведзены вынікі падрыхтоўкі да сезона, пастаўлены задачы. Галоўны трэнер каманды Сергей Ясінскі адзначыў, што зборы прайшлі паспяхова. У спарынгах з сапернікамі добра праявілі сябе новабранцы. Сёлета ў саставе віцебскага клуба сезон пачнуць трое бразільцаў і легіянер Сербіі. Сергей Ясінскі ўпэўнены, што каманда гатова змагацца за самыя высокія месцы. Как показал последний спарринг, команда очень хорошо готова. То есть двигается, силовые качества на высоком уровне. Есть немножечко опасения за сыгранность. У нас в этом году много новичков. Над этим, этот компонент, он шлифуется постоянно. Предела совершенства нет, поэтому и на сборах мы этим занимались, и в течение сезона тоже этому будет уделяться огромное внимание. Буквально с первого матча надо работать на результат. И по крупицам, если будет самоотдача, если будет успешно складываться, только тогда можно иметь какой-то результат. Но, еще раз говорю, мы имели уже 6-е места, 8-е места. Безусловно, задача на этот год выступить не хуже сезона 2016 года по занятию мест. То есть мы должны пойти 6-е и выше. Чэмпіянат Беларусі па футболе стартуе 30 сакавіка. Футбольны клуб «Віцебск» пачне сезон на выездзе сустрэчай з гродзенскім «Нёманам». Першую гульню ў родных сценах наша каманда правядзе 7 красавіка з салігорскім «Шахцёрам». Тэлерадыёкампанія «Віцебск», як і ў мінулым сезоне, будзе ў прамым эфіры трансліраваць усе хатнія паядынкі нашай каманды. Сёння ў абласным цэнтры шмат робіцца для развіцця футбола. На галоўным гарадскім стадыёне замянілі табло, усталявалі сучасную дрэнажную сістэму. У 2018 плануецца завяршыць работу па ўстаноўцы сістэмы падагрэву асноўнага поля цэнтральнага спартыўнага комплексу. Сумесна з банкам развіцця вырашаецца пытанне будаўніцтва ў абласным цэнтры закрытага футбольнага манежа з асноўнай пляцоўкай у мікрараёне Білева. Гэта дазволіць вырашыць праблему падрыхтоўкі клуба ў міжсезонне.